Над вячоркам, як ужо добра зашарэла ў хацёнцы, Галілей бордзенька саскочыў з печы, увамкнуў святло свае саматужнай электрычнасці і вострым руплівым вокам азірнуў начынне. Але зараз жа, мабыць, раптоўна наважыўшы нешта, ён зноў загасіў электрычнасць, гукнуў босага і выйшаў на вуліцу. На вуліцы ён, як зазвычай, не ішоў, а бег трушком, дробна падкідаючы ўсе свае хударлявае тулава. І таксама, як ён, дробна трусіўся следам за ім яго неразлучны калматы таварыш. Так дабег Галілей да памяшкання местачковай сямігодкі. Босага ён, не ўважаючы на яго жаласны пратэст, пакінуў у цёмных халодных сенцах, а сам асцярожна прачыніў дзверы ў кватэру загадчыка сямігодкі. Марына Паўлаўна стаяла, укленчыўшы на канапе перад акном, роўна, нерухома, як на шчырым маленні, і ўзіралася ў сіні вечаровы змрок. Як вайшоў Галілей, яна страпянулася, быццам спалохалася, каб не ўступіў хто ў кола яе вольна раскінутых на самоце думак. Саскочыла долу і села, стуліўшыся ў куточку канапы. Галілей неспакойна тупаў па розе і раз-пораз стрымана кашляў. «Можа, святло запаліць, дзядзька Ахрэм?» «Хе-хе. Ось зараз скончу сваю работу, дык зраблю электрычнасць вам, Марына Паўлаўна. Ветрачок, як у мяне. Пакуль што я запалю лямпу. Сядайце, калі ласка». Галілей падышоў бліжэй, але астаўся стаяць, сядзець ён не любіў. Марына Паўлаўна запаліла святло, і яно смяна азарыла твар яе, стараваты ўжо, збляклы, з бясцветнымі вачмі, у пустэчы якіх правальваліся ўсе захаваныя думкі яе і адчуванні. Галілеева барадзёнка затрэслася ў спагадлівай турботе, і каб развеяць Марыне Паўлаўне яе глухую немарасць, ён, аб чым жа больш, зачаў гаварыць аб сваім вынаходніцтве. «Усё з печкай вэзгаюся, Марына Паўлаўна. Ага, цыркулярная печка. Цыркуляцыя, значыцца, духу. Ага. Ды і карціць мне, каб як без дыму. Дым цеплыню з хаты выносіць, дык каб затрымаць яе». Марына Паўлаўна ледзь прыметна усміхнулася. «Як жа гэта без дыму, дзядзька Ахрэм? Без дыму ж агню не бывае». Галілей замітусіўся па хаце. «Вось так, вось гэтак, адсюль сюды, адтуль туды». Марына Паўлаўна ўдалася ў свае патаемныя думы. Пад Галілееву мітусяніну думалася лягчэй і спакайней, думкі ішлі больш практычныя, хатнія. «Ага, вось так, зразумелі, Марына Паўлаўна?» Марына Паўлаўна не зразумела нічога, але троху супакоілася і замест адказу раптам загаварыла зусім вольна, адкрыта, пра сваё. «Што мне рабіць, дзядзька Ахрэм? Ці мне самой скончыць усё, ці чакаць, мо ўладзіцца неяк? Мо мінецца гэта ў яго? Яму ўжо пад 40, вы ведаеце? У нас жа зусім дарослая дачка. Мы 19 год, як жанатыя. Як гэта разумець, дзядзька Ахрэм? Што рабіць?» Галілей стуліўся у насторожанай гатоўнасці развязаць цяжкую праблему Марыны Паўлаўны. Ён захапляўся кожнай праблемай, якая траплялася на ягоным жыццёвым шляху. Усё роўна, ці мела яна непасрэднае да яго дачынення, ці не, і з роўнай стараннасцю біўся над яе развязаннем. Такі ўжо быў Галілеяў характар. Цяпер ён без ніякага жалю кінуў свае разважанні аб цыркулярнай бяздымнай печы і ўраз працяўся турботаю Марыны Паўлаўны. «Хе-хе. Тут трэба памеркаваць, Марына Паўлаўна. Апошняе каханне бывае моцнае, дужа моцнае і дурное. Стары
дурней за маладога хлопца кахае. Ага, ды яшчэ і свет цяпер лёгкі пайшоў. Вальготны цяпер свет для чалавечай душы. Гэткім светам няма чалавеку ніякага ўёму. Я ж не трымаю яго, дзядзька Ахрэм. Ён сам не хоча кідаць мяне. Пэўна, што не хоча. Тут трэба памеркаваць. Не хоча, бо да старой ласкі прывык, да абыходу. А і новае загарэлася. Вось і ламаецца чалавек. Праўда, што цяжка яму бывае таксама. Галілей раптам замуляўся, закхекаў, затупаў неспакойна на месцы, значыць, меў сказаць нешта для яе важнае, нясцерпнае. Я мяркую так, Марына Павловна. Усё ламаецца, дык і чалавек мусіць ламацца. Не ў тым, дык у тым. Раз ператруска усяму ператруска. Ён ступіў крок наперад і ў нервовай паспешнасці зашаптаў. Да душы ўсё ламаецца, Марына Павловна. Нешта будзе. Можа, новая рэвалюцыя ідзе. Я яшчэ не ведаю, не ўцямлю ніяк. Думаю, а не надумаю нічагутка. Як вы ўважаеце, Марына Павловна, у які бок гэта пойдзе? Марына Павловна млява адмахнулася. Не ведаю я, дзядзька Ахрэм. Пагаманіце з Сымонам, ён добра знаецца ў гэтым ва ўсім. Галілей чамусьці спалохаўся. Добра, я пагаманю з ім, І адчужана змоўк. І Марына Павловна сядзела моўчкі. Ніяк было ўзнімаць зноў гутарку пра сваё. Галілей яшчэ троху патупаў, ды пашоў на кухню аглядаць зробленую ім па адмысловай сістэме спецыяльна для Марыны Павловны сушыльню. Неўзабаве знадворку грукнулі дзверы, па кухні разлягліся шумныя мужчынскія крокі, і ў пакой увайшоў муж Марыны Павловны, загадчык сямігодкі, Сымон Карызна. І зараз жа зноў ужо ціхенька ляпнулі дзверы, і з сянец пачулася, як Галілей клікаў босага. Сымон Карызна скінуў на крэсла зашаранелую хутру і прайшоўся туды і сюды па пакою, тручы скалелыя рукі. Мароз аж трышчыць. Зусім адубеў. Я наставіла самавар. Зараз будзе гатоў. І замоўклі абое. Карызна хадзіў па пакою, удаючы, што ніяк не можа сагрэцца. А Марына Павловна ведала, прывёз ён з сабой з раёну нейкае новае ўзрушэнне і карціць яму выказаць яго каму-небудзь, а ёй не можа. Цяперася ужо парвалася паміж іх сяброўская блізкасць. Хоць і не злуюць адзін на аднаго, хоць і цёплая ласка ўзгарыцца, зацьмее часамі, а нутро адкрыць адно аднаму нейкі прыкры, мулкі сорам. Марыны Паўлаўны сэрца знібіць тупым жалем. З якой бы радасцю падзяліла яна ягонае ўзрушэнне, ягоную радасць ці смутак, усё роўна. А ён не бачыць гэтага, у ёй правалілася ўсё ў пустэчы бяссветных вачэй, і балазе, што не бачыць. Было б, пэўна, цяжэй яму і ёй. Карызна, п'ючы чай, відавочна спяшаецца. І на твары ў яго адбіваецца ўжо добрае, знаёмае Марыне Паўлаўне турботнае замяшанне. І ён зараз устане, з удаванай злоснай рашучасцю апранецца і пойдзе наўмысна гучнымі размашыстымі крокамі. Марына Паўлаўна ведае, куды ён пойдзе. Яна тады ўкленчыць на сваёй улюблёнай канапе і будзе доўга-доўга ўзірацца ў заваконную цемру.